На гэтай гарлячцы у мяне кветкі-валошкі. І недавно я даведалася, што гэтыя кветкі не вельмі простыя, што ў іх ёсць магічныя ўласцівасці. Напрыклад, я даведалася, прачытала ў кніжцы, што вянок з валошак можа насіць толькі дзяўчына, а русалка не можа. І вось такім чынам можна адрозніць у купальскую ноч дзяўчыну ад русалкі. Калі яна не зможа адзець вянок з валошак, ну то ўсё ясна. Гэта сапраўдная русалка. Сіні колер, ён звязвае валошку з тым светам. Не нашым светам, дзе жывуць жывыя, а з тым, куды сыходзяць нашы памерлыя. І вось гэтыя сінія кветачкі, нібыта весткі нам ад іх. Ну а яшчэ валошкі ці васількі, нешматлікія кветкі, которые маюць чалавечае імя. Кветачка-валошка, як хлопец ці там дзядзька, чалавек, Васілёк.